Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, някай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Пан моц своего народа, збавчая оборона помазанника своего, збав народ Твой, Пане, благослови спадщину Твою и керуй ею вечно. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, этими словами распочинаем нашу дело у Найсвятейшей Ахвяри Святой Мши, переживаючи 12-ю звичайную неделю. Сердечно вітаю усіх вас, присутних у костьолі. Так само вітаю тих, хто лучиться з нами праз онлайн-трансляцію. Запрошаем до супольной молитвы, до супольного прославления Пана Бога. Сьогодні у Євангелії почуємо, як Єсус заохочує нас, щоб ми нічого не боялися. Тому, може, особливим чином сьогодні, подчас этой святой мши, просим Бога, каб забрав у нас різні наші страхи, напевно, їх є шмат, каб подарив нас ласки і супокою, каб праз гэтае жыццё, страданае жыццё, мы ішли з моцай Божай, крочили адважна. Падчас гэтай святой мшы я прагну маліцца ў інтэнцыі падзякі Пану Богу за 80 гадоў жыцця Кузьмы Леакадзіі з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога, ласцы моцнай і трывалай веры, апекі Маці Божай і ўсіх неабходных ласкаў на кожны дзень для яе і яе блізкіх. А таксама з падзякай Пану Богу за 50 гадоў сужанскага жыцця Вітальда і Яніны Коміч з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, узмацненні ўзаемнай любові і ўсіх неабходных ласкаў для іх і іх сям'і. І таксама ў гэтых інтэнцыях асаблівым чынам сёння моліцца Ганна. Маем таксама яшчэ адну вялікую радасць паведаміць, што сёння тут сярод нас прысутная новая хрысціянская сям'я. Это Артур і Караліна, якія учора перад Богам і касцёлам выказалі сваё жаданне, свой намер заснаваць сям'ю. І далі абяцанне, што да канца жыцця будуць трываць у любові і адзінстве, праслаўляючы Бога сваім жыццём. Таму асаблівым чынам таксама заахвочуем памаліцца сёння ў іх інтэнцыі, каб Бог памнажаў штодзённа іхняе каханне, і каб гэтае каханне прынесла вялікі плён, ну і каб вылілася гэта перш за ўсё ў дары патомства ад Пана Бога. На пачатку гэтай святой мшы перапросім Бога за нашыя грахі і слабасці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Втягиваем Тебе тело великой хвалы Твоей. Ами Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Ами Синец народный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пані Божа, баранку Божий, Сині Айця, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прийми моління наше. Які сердіч правоучайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Учини, всемогутный Боже, как мы завсёды шановали и любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки Ты, кого отуляешь свою отцовской любовью. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Єремія сказав: «Я чув поголоски многих, страх навокал. Викрийте, і ми викриємо його. Усе, што былі ў згодзе са мною, чакаюць падзення майго. Можа, удасца, яны кажуць, падмануць яго. Тады пераможам яго і адпомсцім яму. Але Пан са мною, як магутны волат. Таму ганіцелі мае спатыкнуцца і скарацца. Пасаромяцца сваім падзеннем, і будзе ім вечная і непазбыўная ганьба. Пане магуцяў, які выпрабоўваеш праведніка, Ты глядзіш на задумы і сэрца. Прашу, каб я ўбачыў Твою помсту над імі, бо я адкрыў Табе сваю справу. Спявайце Пану, праслаўляйце Пана, бо Пан уратаваў жыццё беднага ад рукі злачынцаў». Гэта Слово Божие. Почуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Почуй мяне, Пане,
братов моих, чужинцем для сынов моей мати. Бо рупливость об доме Твоим з'ядає мяне, и зневаги тых, кто Тебя зневажає, упали на мяне. Почуй мяне, Пане, у Своей милосердности. Я узношу до Тебе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божа. Почуй меня у великой Своей милосердности, у правде Твоего збавления. Почуй меня, Пане, бо щедрая милость Твоя. Глянь на меня поводле великой добрыни Своей. Почуй меня, Пане, у Своей милосердности. Убачить убогие устешаться, и оживя сердце тых, кто шукає Бога. Бо Пан слухає бедных и не погарджає вязнями своими. Нехай славить Його земля и небесы, море все, что рухается в них. Почуй меня, Пане, у Своей милосердности. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, як праз одного чоловіка грех увійшов у світ, і праз грех смерть, так і смерть перейшла до усіх людей, бо усі згрішили. Бо і перед законом грех був у світі, але грех не залічується, коли нема закону. Однак смерть володарила від Адама аж до Мойсея, навіть над тими, хто не сограшив подобно злочинству, Адама, який єсть правобразом будучого. Але з даром ласки не так, як со злочинством. Бо коли праз злочинство одного померли многие, то, дякуючи ласці одного чоловіка, Єсуса Христа, на шмат больш ласки Божої і дару сишло щедро на многих. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм апостолам: «Не бойтеся людей, бо нема нічого схованого, чтоб не открылося, і нічого потаємного, чтоб не стало відомим. Что кажу вам у темры, говорите на светле, и что на вухах чуете, проповедуйте на дахах. Не бойтесь тых, кто забивает тело, души ж не може забить, а бойтесь больше того, кто може и душу, и тело загубить у гиене. Ті ж не два вераб'ї продаются за ас,
и ніводзін з іх не упадзе на зямлю без волі Айца вашага. У вас жа і валасы на галаве палічаны, таму не бойцеся, вартыя вы больш за многіх вераб'ёў. Так кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, і я вызнаю перад Айцом маім, які ў нябёсах. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, ад таго і я адракуся перад Айцом маім, які ў нябёсах. Гэта слова Пана. Милованные в Христе Пану, браты и сестры, сегодня в Евангелии мы чуем выразный заклик Иисуса, звергнутый до апостолов, как без боязни проповедовать Евангелие, как обвяшать добрую новину, не глядячи на складанные обставины ці пераслед. Разом з гэтым закликом Иисус дае некалькі практычных парадаў для реализации доброй новины у свете. Вядома, что гэта справа нелегкая, и раней ці пазней апостолы сутыкнуцца с супротивом, неразумением и іншымі цяжкасцямі на сваім евангеліцыйным шляху. Але менавіта такі кошт евангелізацыі і веры можна перамагаць цяжкасці і пераслед з боку свету. Езус не абяцае апосталам, што гэта справа лёгкая, і ўсе праблемы вырашацца самі па сабе. Не. Аднак, выконваючы свае заданні, апосталы не будуць адны. Кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, і я вызнаю перад Айцом маім, які ў нябёсах. Для хрыстовага вучэння гэта сур'ёзная матывацыя. Паколькі мы таксама вучні Хрыста, то гэтыя словы звернутыя і да нас з вамі. Можа, многія з нас зведалі такія сітуацыі, калі трэба было мець шмат адвагі, каб прызнацца, што я хрысціянін, каб прызнацца ў веры ў Хрыста, каб вызнаць сваю веру, і, магчыма, мы таксама, як калісьці апосталы, сустрэліся з неразуменнем ці нават і варожасцю. Дастаткова ўспомніць часы, калі прызнацца ў сваёй веры было асаблівым выпадкам, сапраўдным гераізмам, бо над людзьмі веруючымі не толькі насміхаліся, але нават і маглі пазбавіць жыцця. Як бачым, зараз прайшла эпоха пераследу Касцёла і веры, але гэта не значыць, што знікла патрэба абвяшчэння Евангелія. Надалей мы, апосталы нашага часу, патрабуем мужнасці і адвагі ў вызнаванні нашай веры, каб прызнацца ў прыналежнасці Хрысту і Яго вучэнню і ім жыць кожны дзень. Адзін з найважнейшых дакументаў Касцёла аб евангелізацыі ў сучасным свеце кажа, што сучасны свет, які вельмі часта адкідвае існаванне Бога, не перастае яго шукаць, адчуваючы ў ім патрэбу, і таму сучасны свет патрабуе вестуноў Евангелія, якія казалі пра Бога са свайго ўласнага досведу і жылі паводле яго закону. Бо наше прапаведванне без сведчання жыцця наўрад ці прамовіць да сучаснага чалавека. Хутчэй за ўсё, нашы высілкі не прынясуць у такім выпадку вялікай карысці. Па сваёй сутнасці пераслед з'яўляецца пэўным родам правакацый, выпрабаванняў, праверкаў на сапраўднасць нас як вестуноў Евангелія і нашай веры таксама. Бо без досведу цяжка сказаць, якая ў нас вера, моцная і трывалая,
ці толькі павярхоўная і слабая. Напэўна, раней ці пазней кожны з нас будзе здаваць экзамен жыцця з веры. Але гэтага не трэба баяцца. Езус Христос нас заахвочвае да цярплівасці і супакою. Не бойцеся людзей, бо няма нічога схаванага, што б не адкрылася, і нічога патаемнага, што б не стала вядомым. Іншымі словамі, не бойцеся праўды, не бойцеся яе вызнаваць перад іншым чалавекам, бо такое нашае вызнаванне можа паспрыяць таму, што іншыя пачуюць і задумаюцца над праўдай, якую мы абвяшчаем. І яшчэ ў гэтай справе вельмі важна з'яўляецца наша вернасць правдзе, якую мы вызнаём. Бо калі мы не жывём тым, што абвяшчаем, цяжка, а можа у асабовых выпадках нават немагчыма іншым прыняць нашыя словы, нашае сведчанне. Яно, калі не пацверджана нашым жыццём, губляе моц. Вось менавіта таму вернасць праўдзе з'яўляецца неабходнасцю. Існуе такая заканамернасць, што праўда заўсёды раней ці пазней пераможа і выйдзе наяў. Таму яе нельга саромецца, тым больш баяцца. Адзінае, трэба шукаць магчымасці, шляхоў і спосабаў яе рэалізацыі. Кожны з уласнага досведу ведае, што лепш горкая праўда, чым салодкая хлусня. Першы такі спосаб – гэта адважна вызнаваць праўды ў веры, словам, жыццём, у асабістым кантакце чалавека з чалавекам. Гэта адзін з лепшых метадаў евангелізацыі і распаўсюджванню веры. Існуе толькі пэўны недахоп у такога роду евангелізацыі, а менавіта цяжкасць ахапіць вялікую колькасць людзей адначасова. Другі спосаб – гэта супольная маніфестацыя веры. У розных душпастырскіх акцыях, дзе збіраюцца вялікія натоўпы людзей. Аднак, наколькі гэтыя натоўпы могуць наблізіцца да Хрыста, каб спаткацца з ім асабіста. Але хтосьці можа сказаць, як гэта? Езус жа сёння выразна кажа абвяшчаць Евангелле. Што кажу вам у цемры, гаварыце на святле, і што на вуха чуеце, прапаведуеце на дахах. Ці мы павінны сароміцца сваёй веры і хаваць ад яе вачэй іншых? Канешне, не. Вера не з'яўляецца толькі прыватнай справай кожнага чалавека. Кожны мае права абвяшчаць і выражаць сваю веру як паасобна, так і супольна усімі даступнымі спосабамі і сродкамі – радыё, тэлебачаннем, часопісамі, газетамі, інтэрнэтам, працэсіямі і пілігрымкамі і гэтак далей. Толькі ва ўсім гэтым нам трэба ведаць адну рэч. Мэтай такога роду евангелізацыі, якая з'яўляецца публічнай, павінна быць умацаванне і сталасць нашай веры, а не пустая дзейнасць на публіку, з мэтай знешняй прыгажосці ці дзеля вялікай колькасці людзей. Цяжка назваць сведчаннем веры тое, калі бачыш вялікія натоўпы людзей, прысутныя ў нядзелю, урачыстасці ў касцёле, якія не жывуць штодзённа Евангеллем. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, Христос нас сёння заклікае да будавання веры і паставы хрысціянскай сталасці, а гэта заданне не для натоўпа, бо натоўп безымянны, але асабіста для кожнага з нас, якія даверыліся Богу і прыйшлі сюды, каб асабіста з ім сустрэцца. Нават штонядзельная прысутнасць у касцёле і наш удзел у літургіі – гэта асабісты выбар кожнага. І
ісці за Христом, быць Яго верным вучням. Толькі гэты выбар не можа абмяжоўвацца выключна нядзельнай літургіяй. Сведчанне сваёй веры, якое мы дэманструем у касцёле, трэба яшчэ занесці ў сваё штодзённае жыццё. Толькі так мы будзем здольныя ў любові, у любой сітуацыі быць вернымі Христу і абвяшчаць Евангелие, калі жывём тым, у што мы верым. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруча Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Адкрыем нашае сэрцы Богу, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясём да Яго супольныя малітвы. Молимся за Христовы касцёл, каб ён нястомна абвяшчаў добрую навіну аб уваскрасенні свайго укрыжаванага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святога Айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Цябе просім. Молимся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Цябе просім. Молимся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб яны аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб ажыўленыя Божай любоўю яны жылі ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Цябе просім. Молимся з падзякай Пану Богу за 80 гадоў жыцця Кузьмы Леакадзіі з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога, ласцы моцнай веры, апекі Маці Найсвяцейшай, усіх неабходных ласкаў для яе і яе блізкіх. Цябе просім. З падзякай Пану Богу за 50 гадоў сужанскага жыцця Вітальда і Яніны Кобінч молімся аб Божым благаслаўленні, ласцы памнажэння ўзаемнай любові, усіх неабходных ласкаў на кожны дзень для іх і іх сям'і. Цябе просім. І молімся за прысутнасць сярод нас Артура і Караліну, якія учора заснавалі новую сям'ю. Просім аб Божым благаслаўленні, ласцы моцнай веры, памнажэнні ўзаемнай любові і ўсіх неабходных ласкаў для іх. Цябе просім. Молімся за нашага дапаможнага біскупа Гродзенскай дыяцэзіі Юзафа Станеўскага, які сёння, дзякуе Богу за 25 год святарства. Просім аб Божым благаслаўленні, каб добры Бог кіраваў яго пастырскай паслугай у нашай дыяцэзіі. Цябе просім.
Молімся о власті спинення пандемії коронавірусу, об виздоровленні для усіх хворих, об потребне Божої ласки для усіх супрацовників служби охорони здоров'я, а усім померлим хай Пан Бог дасть вічний відпочинок у небі. Цебе просим. У хвилині тишини доручим Пану Богу наші особисті просьби, подяки, перепрошення і тих людей, яких носимо у своїм серці. Цебе просим. Боже, Ты любишь усіх людей. Выслухай наши молитвы и просьбы и одари нас Твоим спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Благословен Ты, Боже, Иисус свету, дякую, что Твою щедрости мы отнимали хлеб, земли и працу вкуса. Ах, веру мне, века представляешь, житься. Благословен Ты, Боже, Во что принести поле я не знаю. Я руки подношу Тебе, помощничего в свете я не знаю. Я руки подношу Тебе, помощничего в свете я не знаю. Я отдаю Тебе свою любовь, что в сердце моим чистым святе. Пустые руки подношу и стой, але я ведаю, Ты их приймаєш. Пустые руки подношу и стой, але я ведаю, Ты их приймаєш. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу охвяру, принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прими, просим Тебе, Пане, эту охвяру хвалы и умилостивления, и ученик обочищенный моцаю Яе, мы могли охвяровать Тебе щирую любовь наших сердца, праз Христа Пана нашего. Пан с вами, И с духом Твоим. укору сердце, Возносим мы до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Угодно это и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсюди и усюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, Твоя безмежная слава выявилась у Ты, что Ты своею Божию мocою пришел на допомогу людям, и про Своего Сына, який став человека, вызволил нас от вечной смерти. И таким чином усі, кого загубил грех, вернув життю про смерть нашого Пана Єсуса Христа.
Праз яго твою велич праслаўляюць хоры анёла, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего пресохвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе,
каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийся Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами». Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру ягону. Пане, я не варты, как Ты вошел ко мне. Скажи только слово, и будь здоровым душа.
Молимся. Пане наш Боже, Ты умацовал нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, кабак вера, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавления. Праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництва святого Юзефа, человека доверия, який опековался Тобою пасля народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженага дзіцяці, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится в небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў и отвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амин. Душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Суцяшальніцы, у аўторак Маці Божай Радзіцелькі, у сераду Маці Божай з Люрд, у чацверг Маці Божай Ларытанскай, у пятніцу Каралевы ўсіх святых, у суботу Маці Божай Ліхеньскай і ў нядзелю а гадзіне 18 Маці Божай Грамнічнай. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 24 чэрвеня у сераду урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Парадак святых імшаў у нашым касцёле як у звычайны дзень у 8, 9:30 і ў 18:30. 27 чэрвеня ў суботу біскуп Гродзенскі Александр Кашкевіч удзеліць прэзбітарскае пасвячэнне 4 дыяканам, двое з якіх з'яўляюцца нашымі парафіянамі, дыякан Андрэй Струкель і дыякан Томаш Мікалайчык. Таму заахвочваем усіх да асаблівай малітвы за тых, хто прыме пасвячэнне, каб яны маглі як мага лепш падрыхтавацца да гэтай падзеі, а ў будучыні былі добрымі Божымі святарамі. А ўжо на наступную нядзелю, 28 чэрвеня, адбудуцца прыміцыйныя імшы. Першы раз увогуле ў гісторыі нашай парафіі будуць аж дзве прыміцыйныя імшы. А гадзіне 11 прыміцыйная імша ксяндза Андрэя Струкеля, а о гадзіне 13 ксяндза Томаша Мікалайчыка. Таму шчыра ўсіх таксама запрашаем. Сёння таксама мы маліліся ў інтэнцыі яго эксцэленцыі ксяндза біскупа Юзефа Станеўскага, які перажывае 25-годдзе святарства, таму можа акурат глядзіць цяпер гэтую святую імшу. Таксама хацелася б з нагоды гэтага юбілея серебряного святарства складаем яго эксцэленцыі ксяндзу біскупу Юзефу тыя шчырыя сардэчныя пажаданні. Няхай добры Бог кіруе вашым эксцэленцыя жыццём, апостальскай паслугай, няхай умацоўвае вас на дарозе веры, надзеі і любові. Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзенае ахвяраванне, за кветкі, якія прыносіце да нашай святыні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас, все ваши сем'і таксама Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Дзякуй вам. А на тыдзень працы і абавязкаў прымем цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Богу. Ты, Господь мой, так глубоко завсёды. Ты, Господь мой, завсёды будешь так.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.